Сперш подумав, ну, бураки і бураки, що там говорити. Але потім я ще більше подумав і вирішив зробити такі відео. З бураку у наших місцинах готували одно-дві страви. Два блюда, як було більш зрозуміло. Це було бацвіння і вінегрет. Так. Що таке бацвіння? Ну, по-іншому, це борщ. Ён быў чырвоны, ён быў зялёны. Ось. А назва і для такого была одна бацвіння. Гатаваўся ён з самого бурака, чырвонага, як або з бацвіння того, што расце зверху бурака, з гэтых лістоў. Ось. Як бурак яшчэ быў малады, то надрывалі гэтае лісце, як оно яшчэ было само не надта жорсткае, мяккае. Ось, і гатавалі з яго. Ну, вядома, у сам гэты борщ дакладвалі сала смалец. Ось, як у каго было, вядома. Хтосьці кідаў жменю крупы якой, таксама. Ну, вядома, што і картопля туды ішла абавязкова. Ось, ну, морква, цыбуля. Хто рабіў зажарку, хто кідаў смалец, як я ўжо казаў. Ось, на цёрку ніхто не цёр таго бурака, бо тых цёрок ніхто ў вочы не бачыў на той час. Рэзалі нажамі. Як у боршчы, у гэта бацвіню, то полосачкамі, а як у вінегрет, то там ужо кубікамі ішло. Як гатавалі гэты вінегрет? Назва была такая самая, но у наших, як кажуть, була така вінегрет. Ось, шов той бурак червоний, картопля, солені гурки. І як не гурки, то кисла капуста. Ось. Разом не кидали гурки і капусту. Штосьці одно. Цибуля, вядома. Ось. Некоторые з багатейших. Это я кажу про тыя часы, што да ранейшие, даўнейшие, кидали селядца. Ось. Пазней ужо, я гэта памятаю, кидали або селядца кавалачкі, або гэтую самую хамсу-камсу. Ось. Наразали дробнымі зноў жа кавалачкамі, разам з костачкамі. Ніхто іх надта не вычышчаў, так і кидали. Ось. Гэта ўжо быў вінегрет. Ну, ось две стравы асноўных. З чырвонага бурака рабілі. Салаты ніхто не рабіў. Не ведалі, што гэта такое. Салата гэта была асобная расліна. Дзе я рабілі тую самую салату.